28 жніўня, серада. Гэта Белсадзум. Добрый вечар. З вами Сергей Пацасон, а ўжо праз момант і мае суразмоўцы. Пытанне пра актуальнае і тое, што датычыць кожнага. Лукашенко на баку Украіны ў вайне – гіпатэтычны ці рэальны сцэнар, а таксама хто на гэта пойдзе і ці сапраўды пераконваюць узурпатара перайсці на бок Кіева. Украіна знішчае расійскія запасы нафты, на гарызонце праблемы з палівам, а таксама і іншыя сюрпрызы для Масквы. Кадравы голад у Беларусі, дзясяткі тысяч незакрытых вакансіяў. Гаворым пра наступствы для эканомікі і будучага беларусаў. Пакуль Александр Лукашенко думае, ці не перайсці яму на бок Кіева, украінскія дроны упершыню атакавалі Кіроўскую вобласць Расіі. Беспілотнікі ў некалькі хваляў даляцелі да складу з нафтапрадуктамі на адлегласці ў 1400 кіламетраў ад расійска-украінскай мяжы. Паводле расійскіх медыяў, усяго па базе ўдарылі 4 беспілотнікі. У выніку адзін з рэзервуараў з палівам узарваўся, пасля чаго ўзнік пажар. Атаку пацвердзіў і губернатар Кіроўскай вобласці Александр Сакалоў. Яшчэ адну нафтабазу атакавалі ў Каменскім раёне Растоўскай вобласці. Верагодна, таксама пасля удару беспілотнікамі загарэліся рэзервуары камбінату «Атлас», што спецыялізуецца на захоўванні нафтапрадуктаў. Это вообще ужас. 10 дзён не могуць пагасіць пажар на нафтабазе ў Пралетарску. Тым часам стварыць небяспеку для Расіі на яшчэ адным кірунку – Смаленскім. Нібыта прапанавалі і дыктатару ў Беларусі. Пра гэта ён паведаміў на рэспубліканскім педсавеце. Паводле Лукашэнкі яго схіляюць уступіць у вайну на баку Украіны і падвесці войскі НАТО да мяжы з Расіяй у Смаленскай вобласці. Аднак дыктатар паведаміў, на 99% прыняць прапанову не можа. А на відэасувязі спадарства генерал-лейтенант ЗСУ ў адстаўцы Ігор Романенко. Вітаю. Вітаю вас. Спадару Ігор, Лукашенко кажа пра няспынныя спробы пераканаць яго ваяваць супраць Пуціна. Мяркуеце, сапраўды адбываецца такое, што нехта дамаўляецца з Лукашэнкам, ці гэта сам узурпатар такое спраўджванне тэрыторыі робіць і закідвае вуды? Слишком большое о себе самомнение, что кто-то, зная его предысторию в 30 лет и поведение в последнее время в условиях ведения, например, широкомасштабной войны Украины, кто-то мог бы подумать, что будут отговаривать, что он как бы воевал против Российской Федерации. Вассал не может воевать со своим сюзереном, поэтому вряд ли у кого-то на этот счет будет иллюзии. А потом разведки все, конечно, и украинская работает над тем, какое состояние вооруженных сил Беларуси, какой потенциал и какие возможные угрозы. И как для нас, так и для наших союзников. Поэтому пока это все потуги, которые показывать Лукашенко о том, что кто-то собирается перейти ему границы, он применит ядерное оружие, которое у него... Зная о том, то есть все окружение, что его там даже для прибирания, я знаю, потому что командовал и полком, и бригадой с ракетами, ядерными боеголовками, какой допуск, и кто допускается, и как, и порядок применения. Так вот, если бы его с ведром и шваброй запустили, как бы так близко бы даже не подпустили к этому, а не то, что он имеет и возможность принимать решения по поводу там, применения и так далее. Другое дело, что готовятся Искандеры и там Су-24 для того, чтобы применять с них могли бы белорусские Су-24, Искандер-1 передали для того, чтобы пугать Запад. Вот россияне это делают, построили сценарий, написали спектакли, сказали Лукашенко, какую роль он должен там играть и подыгрывать, что он и делает. А вообще у него много всяких хозяев, то есть китайцы сказали, и европейцы тоже надавили, чтобы отвел в свое время войска с границы, потому что шелковый путь под угрозой плохо экономика китайская реализуется через Белоруссию, которую он отвел. Начались действия, скажем, на
Курском направлении. Ну, Путин обидчиво как пощечину воспринял, поэтому делает все и пригибает Лукашенко, чтобы он войска подводил, и тот подвел. И удар тут 2 суток подряд, массованнейший за все время, которое был, делает и больше сотни ракет, и больше сотни баражирующих боеприпасов, беспилотных аппаратов направляет. Это за одни сутки 1,5 миллиарда денег на все средства, которые применяет, и так далее. То есть как-то пытается реагировать и поддержать свой имидж, показать, отмыть свое лицо окровавленное. Вот, поэтому его самомнение, пускай при нем остается, очень важно, какую объективную оценку делают это разведки соответствующие, военно-политическое руководство Украины и их союзников. И там в спектакле показать себя лучше, больше и существеннее ему не удастся. Словы Владимира Фесенкі. Жыццё падштурхоўвае Менск і Кіеў да прагматычных дамоўленасцяў аб ненападзенні. Возможно, скажем, что нет угроз соответствующей, нет реализации, и пока будет все оставаться в таком состоянии. Нам открывать еще один фронт не с руки, понятное дело, а игры Лукашенко, ну пускай там играется, международные круги видят, что он из себя представляет и как он себя ведет. Вот, поэтому тоже создать определенные иллюзии ему не удастся. Таксама я размаўляў учора з Вадзімам Кабанчуком, гэта прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету абароне нацыянальнай бяспецы у Святланы Ціхановскай. І ён такую нечаканую рэч сказаў, што гатовы у прынцыпе і пайсці на нейкую супрацу з Лукашэнкам па вызваленні Беларусі, калі будзе такая патрэба і ўратуе разбомбленыя гарады і тысячы беларускіх жыццяў. Як на такое рэагаваць? Бо ўсё ж такі мы гаворым пра беларусаў, ваяроў, якія воююць у складзе ЗСУ ва Украине. Вот когда будет время и возможность, я думаю, будет надано этим бойцам, патриотам Белоруссии освобождать свое государство, свой народ от диктатора, и там, значит, они могут и будут реализовываться. Но время еще к этому, на мой взгляд, не пришло. А ці дыктатар не пераабуецца і раптам, калі пабачыць, што Путин настолькі слабы, што варта перайсці на бок Киеву? Ну, то, что он так может маневрировать, это вариант возможен. У него он за 30 лет кого он только не предавал. И свой народ, и союзников, и сделать очередной шаг, предавший раз, уже потом вряд ли может существенно измениться. Может, в чем-то ему там и поможет в суде в Гааге. То есть что-то как бы зачтется, но не более того. А з боку Киеву ці такі б шанец разглядаўся? Сейчас я не думаю, что так. Если дело дойдет до каких-то, ну, прагматично подходя к этому, может быть, на каких-то этапах можно использовать многое что, чтобы победить это зло в лице Российской Федерации в нынешнем ее выгляде и самого Путина. Вот. Однако обговаривать на текущий момент это нецелесообразно. Спадару Ігор, яшчэ адзін момант, который хацеў абмеркаваць. Гэта няспынныя, па сутнасці, апошнімі днямі і апошнім часам удары па расійскіх нафтабазах, па вось гэтым сектары. Сёння гэтая навіна з Кіраўскай вобласці, абстрэл упершыню. Калі, як вы бачыце, расейцы могуць адчуць рэальныя праблемы з палівам у краіне, з недахопам бензіну? Если потери сейчас оценивают 15%, сам 16%, это еще недостаточно. И то бензин, цены на бензин в Российской Федерации стали расти. Они пытаются закупать бензин в Казахстане, например. То есть это уже сказывается. А так, я думаю, от 25%, когда будет и больше, то это будет более существенно. Однако с точки зрения ведения объективных законов войны, то вот, значит, эти объекты, которые Украина выбрала, то есть все, что связано с горюче-смазочными материалами, заводы, которые выпускают вооружение техники российскую и снаряды, а также аэродромы и летательные аппараты, которые базируются, и вся инфраструктура
эти цели выбраны исходя именно из объективных законов ведения войны. Например, когда в Касабланке в 1943 году встречался Рузвельт с Черчиллем и обговаривали высадку десанта в Европе с Англией, с Британией, то военные обоих государств сказали о том, что надо бить именно по этим объектам. Как вы думаете, почему? Да именно потому, что они и тогда, и сейчас зиждятся на объективных законах ведения войны. И руководство политическое пошло навстречу военным своим, и они в подготовительном где-то с полгода били по всем этим целям перед тем, как проводить десантирование, потому что сказали военные, если это не будет сделано, будут очень большие потери. Прислушались, потери были меньше, результаты были достигнуты. Однако теперь прошло времени, и американцы не советуют Украине делать это, потому что эти подходы зиждятся на амбиции отдельных политических у них деятелей, а не на объективных законах войны. А вот это уже неправильно. Надо помнить историю свою, историю ведения войн, и надо стараться быть объективными. Дзякуй вам за гэтую размову. Генерал-лейтенант ЗСУ ў адстаўцы Ігор Романенко на відэасувязі. Дзякуй вам. Беларуса, якому адмовілі ў прытулку ў Швецыі і дэпартавалі на радзіму, затрымалі на мяжы. Мужчына з маці прыехалі ў Швецыю 2 гады таму і звярнуліся па прытулак на падставе імавернасці пераследу за ўдзел у паслявыбарчых пратэстах. Аднак летась іх прашэнні адхілілі. І іншыя тэмы ў скароце. Заснавальнік тэлеграму Павел Дураў наведваў Беларусь пасля таго, як пакінуў Расею. Паводле кіберпартызанаў, ва ўзламанай базе пасажыра «Плынь» ёсць запісы пра заезд чалавека з такім жа імем і датаю нараджэння, як у прадпрымальніка на тэрыторыю Беларусі ў ліпені 2014 года. Пра гэты візіт расейскага IT-прадпрымальніка нічога не вядома. Верагодна, Дураў праз Беларусь заязджаў у Расею. Самы папулярны выдавец мабільных гульняў пакідае парк высокіх тэхналогіяў. Беларускую юрыдычную асобу аднаго з самых паспяховых праектаў з беларускімі каранямі Say Games ліквідуюць. На гэты момант у партфоліа кампаніі больш за 100 запушчаных праектаў і больш за 4 мільярды запампоўванняў па ўсім свеце. У Польшчы трэці дзень шукаюць аб'ект, які заляцеў на тэрыторыю Украіны ў панядзелак падчас расейскага масаванага ўдару па ўкраіне. Паводле вайскоўцаў, хутчэй за ўсё, гэта быў беспілотнік. Ён праляцеў над тэрыторыяй Польшчы 25 кіламетраў, пасля чаго кантроль за ім страцілі. У пошуках задзеяныя 100 вайскоўцаў, а таксама конныя патрулі і беспілотнікі. Ізраіль аб'явіў пра вызваленне яшчэ аднаго закладніка, захопленага баевікамі Хамасу падчас маштабнага нападу на краіну 7 кастрычніка мінулага года. Вызваліць 52-гадовага каіда Фархана Аль-Кадзі ўдалося толькі падчас складанай аперацыі на поўдні сектару Газа. Паводле агенцтва АФП, баевікі Хамасу ўсё яшчэ ўтрымліваюць у Газе 71 закладніка. У Парыжы распачнуцца паралімпійскія гульні. У спаборніцтвах сярод атлетаў з інваліднасцю возьмуць удзел амаль 4,5 тысячы спартоўцаў з больш як 180 краінаў свету. Беларуская дэлегацыя ў Парыжы сёлета стане самую малалікай у гісторыі летніх паралімпійскіх гульняў. Нашу краіну рэпрэзентуюць 8 атлетаў. Усе яны будуць выступаць у нейтральным статусе. Спаборніцтвы працягнуцца да 8 верасня. Дэфіцыт кадраў на рынку працы ў Беларусі працягвае няспынна расці. Сярод іншых нястачу працаўнікоў адчувае сфера адукацыі. Напярэдадні старту навучальнага года не стае больш за 900 настаўнікаў і амаль 2000 педагогаў. Вакантнымі застаюцца месцы выкладчыкаў канкрэтных дысцыплінаў, педагогаў, арганізатараў, сацыяльных працаўнікоў і дэфектолагаў. Маюць кадравыя праблемы і установы вышэйшай адукацыі. Агулам жа у рэспубліканскім банку вакансіяў шукаюць амаль 164 тысячы працаўнікоў. Пры гэтым сваё рэзюмэ там размясцілі толькі крыху болей за 13 тысяч асобаў. Прычым адсутнасць працоўных рук адчуваюць нават у сталіцы, дзе сярэдні заробак вышэйшы,
чым у іншых рэгіёнах. Ад пачатку года ў арганізацыях Менску чысты адцёк кадраў склаў амаль 7000 асобаў. Улады пра нестачу кадраў ведаюць ды шукаюць розныя захады. Сярод прапановаў вяртаць на прадпрыемствы пенсіянераў, прыцягваць мігрантаў, будаваць жытло каля буйных прадпрыемстваў ды нават вяртаць суграмадзянаў, якія эмігравалі. А да нас спадарства далучаецца прадпрымальнік, блогер і вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсайце Александр Кнырович. Добрый день. Добрый день, уважаемым глядачам Белсат. Спадару Александр, банк вакансіяў дае лічбу 163 тысячы, нават больш крышачку. Таксама я зазірнуў на сайт Белметаком, там 139 тысячаў вакансіяў па Беларусі. Гэта шмат ці не? Ну, гэта вельмі шмат і недахоп працоўных рук, у першую чаргу ўсё ж такі рук. Гэта сёння галоўная праблема ў беларускай эканоміцы. Более за тое, калі мы звернем увагу на некую такія адзнакі Белстата, ну, зразумела, што афіцыйна у нас няма беспрацою, у нас беспрацоўных там до 10 тысяч чалавек, але калі мы лічым па метадалогіі міжнароднай арганізацыі працы, то высвятляецца, што у нас лічба беспрацоўных 3,6, напэўна, 10%. Гэта вельмі мала для нармальнага функцыянавання эканомікі, і гэтая лічба меншая за колькасць вакансій. А гэта значыць, што калі б все наши беспрацоўныя прыйшлі на тыя месцы, якія ёсць, то ўсё роўна не была бы вырашана праблема недахопу працоўных рук. Вы говорите, праблема недахопу працоўных рук, але ці гэта праблема для уладаў? Ці яны рэальна бачаць гэтую праблему? І калі бачаць, ну то чаму не робяць ніякіх крокаў, каб гэта спыніць, запабегчы гэтаму, ці гэта ўжо проста ідзе па нахілай і нічога немагчыма зрабіць? Ну, калі з гэтым магчыма было нешта зрабіць, а гэта был 20 ці 22 год, то яны павінны былі б рабіць, ну, не рабіць гвалт у адносінах да насельніцтва ў першую чаргу ў 20-м годзе, у 22-м годзе не ўступаць разам з Расіяй у вайну супраць Украіны. Гэта два галоўных чынніка, якія прывялі да сённяшняга становішча, да таго, што з'ехалі. У першую чаргу мы маем справу з тым, што людзі з'ехалі, і не толькі ў бок захаду, але і ў бок России. І таму цалкам беларуская міграцыя зараз дзесьці знаходзіцца на знакі 600-700 тысяч чалавек. Таму яны зараз з гэтым, вядома, нічога не могуць зрабіць, але яны заўважаюць гэтую праблему, і намаганне ў першую чаргу самога Лукашэнкі неяк не дазволіць выехаць абітурыентам, не дазволіць выехаць спецыялістам, дактарам, неяк замацаваць людзей у каўгасах. Яны бачаць гэтую праблему, але яны пытаюцца ее вырашыць не нейкімі такімі пазітыўнымі методамі. Яны пытаюцца ее вырашыць забаронамі, но звычайно у нашым свеце зараз забаронамі нічога дабіцца чалавека нельга. Таму праблему яны бачаць, але хутка яна не вырашаецца, ну і тыя метады, якія яны зараз прымаюць, яны таксама не прывядуць ні да якіх станоўчых вынікаў. То бок атрымліваецца, што тут праблема не толькі выключна ў нізкіх заробках. Ну, конечно, низкие заробки не вымушаюць чалавека пакінуць радзіму. Трэба нешта больше. У нас заўсёды былі заробкі вельмі невысокія, але ніколі не было такого выезда за мяжу. Гэта ўсё ж таки другая праблема. А першая праблема ў палітычных праследах, ну, ведаеце, у нежаданні, напрыклад, маладых людзей ісці ваяваць разам з Расіяй супраць Украіны. А такая магчымасць была ў 22-м годзе, і мы зараз назіраем за гэтымі небяспечнымі гульнямі Лукашэнкі на беларуска-украінскай мяжы. Справа зусім не ў грошах. Калі мы говорим про наступствы ў доўгатэрміновай перспектыве, бо гэта праблема хутчэй не толькі тут і цяпер, это тое, што можа гэтыя дзесяткі тысячаў недахопу працоўных рук, вакансіяў, па сутнасці можа адгукацца доўгімі гадамі. Ну, яно і будзе адгукацца. Я б звярнуў увагу першую чаргу нашых гледачоў не на тое, што зараз не хапае працоўных рук, а на колькі мала зараз наражаюць дзяцей беларускія жанчыны. Беларускія жанчыны адмаўляюцца ражаць. А гэта азначае, што у нас будзе хутка старэць насельніцтва, будзе ўсё больш людзей, якія знаходзяцца на пенсіі, і ўсё менш людзей, якія працуюць. Ну і, канешне, гэта будзе ўплываць яшчэ дзесяткі гадоў, ну як вайна ўплывае дзесяткі гадоў,
працаў на любую краіну. Ну і яшчэ адзін фактор, тое, што з'ехалі ўсё ж таки ў першую чаргу самыя актыўныя людзі ў тым узросце, калі яны найбольш здольныя працаваць, зарабляць і неяк развівацца ў прафесійным сэнсе. Трэба адзначыць, напрыклад, што больш за 1000 дактароў з'ехалі, і колькі трэба, каб замясціць гэтых дактароў. Таму ўсё гэта будзе сказвацца, ну, не ведаю, дзесяцігоддзямі на тым, як будзе развівацца Рэспубліка Беларусь. Вы говорите, что з'ехалі самыя актыўныя. Я б тут дадаў хіба і не памылюся, калі скажу, што таксама уваходзяць і самыя адукаваныя людзі ў гэтую катэгорыю. Вось за гэтымі лічбамі, гэтымі днямі з'явілася яшчэ адна. Не хапае амаль 1000 настаўнікаў у беларускіх школах. Гэта таксама можа мець на гэта наступствы вось браку гэтых адукаваных кадраў у выніку. Ну, конечно. Калі не хапае настаўнікаў у школах, то, конечно, мы будем разумець, што астатнія настаўнікі будуць працаваць у цяжкіх умовах, што будзе падаць якасць гэтай адукацыі. Гэта той самы снежны ком, які будзе накаплівацца. Але б я звярнуў увагу не толькі на тое, што не хапае настаўнікаў у школах, а на тое, наколькі малы заробак зараз у школах. Вот тое, што адзначыў Лукашенко на нарадзе, но ён жа не сказаў шчыра, што беларускі настаўнік можа зарабляць меней за 1000 рублёў. Калі мы заглянем у той самы банк вакансіяў, то там прапаноў для настаўнікаў папрацаваць за 1000-1200 рублёў, што ў 2 разы менш, чым сярэднім па эканоміцы, іх вельмі і вельмі шмат. Таму праблема не толькі ў тым, што не хапае настаўнікаў, а ў тым, наколькі малы заробак. Мы разумеем, што чалавек, які паважае сам сябе, не пойдзе працаваць у школу на заробак у 1000 рублей. Трэба быць, ну, я не ведаю, некім чалавекам, які мае вялікі запас грошай ад заставшихся ад бацькоў ці некім іным, каб пайсці працаваць на столь малыя грошы. Таму ўсё гэта таксама будзе мець вялікія наступствы. Тут нават размова не пра тое, што чалавек не паважае сябе ці паважае, толькі пра тое, што за гэтыя грошы не будзе магчымасці утрымацца. Я таксама зазірнуў, зрэшты, ў гэтую базу. Там не хапае таксама 556 выкладчыкаў для розных установаў. І вось знайшоў таксама такую цікавую лічбу. Шукаюць выкладчыка кітайскай мовы. Носьбіта кітайскай мовы прапануюць 750 рублёў. Гэта сума адкуль увогуле, як вылічаная такія абсурды? Ну, я не ведаю, калі мы з вами нагадаем нашим гледачам, што зараз сярэдні заробак у Китаі прыблізна $1200, то прапанаваць чалавеку, які валодае ці з'яўляецца носьбітам кітайскай мовы, ну, прыкладна $250 заробку ў месяц, гэта нейкі такі дзіўны план. Таму мне здаецца, што гэта ўсё ж такі некая такія бюрократычныя гульні, ніхто не збіраецца сапраўды знайсці такога настаўніка. Ну, а далей трэба шукаць некага Шерлока Холмса, каб ён нам распавёў, а як гэта цалкам мажліва. Можа, Коля Лукашенко скончыць свой кітайскі універсітэт і будзе выкладчыкам за 750 рублёў працаваць у выніку. Але калі без жартаў, спадару Александр, колькі часу будзе патрэбна, каб нейкія аднаўленчыя працэсы пачаліся ў гэтай галіне, і гэты кадравы голад, ну, ўсё ж такі пачаў скарачацца? Гэта вельмі сур'ёзная праблема, яшчэ раз падкрэслю, таму што ў яе няма нейкага хуткага рашэння. Калі мы паглядзім на нашы краіны, якія побач з намі, Літва ці Латвія, то і ў іншых умовах эканамічнага развіцця, калі краіны адчыніліся, то шмат людзей з'ехала, ну, проста ў іншыя краіны з іншым узроўнем заробкаў. Таму тут няма нейкага такого хуткага рашэння. Гэта праца, ну, мажліва, яе можна ацаніць у 10 гадоў, каб неяк вырашыць, каб стабілізаваць становішча і каб у беларусаў появілась у гэтай частцы некаторая перспектыва. Але гэта не год і не 5-летка. Не гуць жыць, на жаль, аптымістычна. Дзякую вам за гэтую размову. Александр Крынырович, прадпрымальнік, блогер, вядоўца праграмы «Атмасфера» у нас на відэасувязі. Дзякуй. У Белсадзум гэта ўсё. Зычу добрага вечара з нашым каналам. Сергей Падсасонны. Да пабачэння.